Глава 7. Пра гэты 12-павярховы жылы дом з адным пад'ездам Таня Касмылёва даведалася ў 6 класе. Ён стаяў на скрыжаванні дзвюх вуліц – артылерыстаў і шырокай. Хто б мог падумаць, што тут, у гэтым прыгожым высокім доме, на гарышчы збіраліся металісты, а пазней… Але па парадку. Непадалёк ад 12-павярховага дома, ці як яшчэ называлі яго слупка, жыў сямікласнік Арцём Андронаў па мянушцы Цім. Аднойчы вечарам Цім гуляў у суседнім двары. Здалёк убачыў модна апранутую дзяўчынку у джынсавым касцюме варонцы і красоўках фірмы Адзідас. У руках яна трымала магнітафон, з якога несліся рваныя гукі рок-музыкі. Сустрэў яе, пазнаёміўся, спытаў: «Дзе перапісваеш замежныя рок-гурты?» Таня адказала, што купляе гатовыя касеты з музыкай на мясцовым рынку за 12 рублёў. «Фі, 12 рублёў плаціш», – скрывіўся Цім. «Прыходзь да нас у бункер, бясплатна атрымаеш». «Што за бункер?» – пацікавілася Таня. «Ёсць месціка. Сакрэтная. Калі моцна жадаеш, пакажу». З хітрынкай зірнуў на Таню Цім. «Пайшлі. Дарэчы, праз паўгадзіны прыйдзе Спэйс з новымі запісамі». «Хто такі Спэйс?» Таня прыглушыла магнітафон. «Ды адзін мой добры знаёмы. Ён з вучэльні. Жывём побач. Хутчэй», – падганяў Цім. І Таня пабегла за Цімам. Яны заехалі на 12-й паверх на ліфце, далей па жалезных сходах падняліся на гарышча. Першае, што здзівіла Таню, калі яны ўвайшлі ў бункер, які наглуха замыкаўся, надпісы на сценах. Адразу прыцягваў увагу вялізны знак HMR. Таня ведала, што ён расшыфроўваецца як heavy metal rock, цяжкі металічны рок. Красаваліся напісаныя рознымі колерамі назвы замежных рок-гуртоў. Яшчэ Таня заўважыла, што тут англійскія словы былі перамешаны з нашымі. Оля плюс Сяргей раўно Кіс, Таня плюс Дзіма раўно Лаў. Здзівілі страшныя малюнкі чалавека і звера, падпісаныя Мефістофель, Пантэра, а побач будзе п'янка, ужо была, будзе нешта больш арыгінальнае. А вось малюнкі, выдзеленыя асобна. Вялікі шэры пацук нападае з дзідай на чорнага ката. Унізе подпісы РАЦ, КЭЦ, раўно HMR, новая хваля, раўно вайна. Таня зразумела, што паміж гэтымі РЭЦ і КЭЦ ідзе барацьба. «Нішто сабе куточак», – нарэшце прамовіла Таня. «Куточак?» – перадражніў Таню Цім. «А бункер з танцпляцоўкай не хочаш? Мы тут балдзеем, весялімся». І ніхто з дарослых не чуе. «Глуха, як у танку. Ты паглядзі, якая ізаляцыя». Цім паляпаў рукой па сцяне і патупаў нагамі. «Лямец на падлозе і на сценах. Самі паклалі. І акустыка выдатная». Таня працягвала знаёміцца з бункерам. Ён быў абсталяваны пад своеасаблівы бар. З дошак быў збіты нізенькі столік, які стаяў у кутку. Вакол століка калодачкі. Гэткія ж калодачкі ляжалі каля дзвюх процілеглых сцен. Ну а пасярэдзіне пустое месца. Выходзіць танцпляцоўка. Пакуль Таня аглядала новыя апартаменты, па сходах затупацелі ногі. І ў бункер уваліўся Спэйс з кампаніяй, сярод якой былі і дзяўчынкі. Спэйс адсвечваў голенай галавой. «О, сярод нас новенькая!» – усклікнуў ён, убачыўшы Таню.
Наш кадр, зірнуў на Ціма. Той кіўнуў галавой і паказаў вялікі палец. Праверым? Спэйс наблізіўся да Тані, хацеў узяць за падбародак, але Касмылёва адхінулася ў бок. Як завуць прыгажуню? Таня. А мяне Спэйс, падпольная мянушка. Прашу толькі так зваць, містары і лэдзі. Засмяяўся, паказаў рэдкія зубы. Па-простаму можна і лысы. Бачыш, якая галава? Спэйс выняў з кішэні цыгарэты арбіта, паклаў на столік. Потым дастаў са спартыўнай сумкі 2 пляшкі гарэлкі. Дзе ён іх браў? Аднаму яму было вядома. На пытанні цікаўных адказваў. Зялёненькія, падрасцеце, даведаецеся. Спэйс уключыў магнітафон, які ён прынёс у той жа сумцы. Пад гукі хэві-метала пачалі знаёміцца з Таняй хлапчукі і дзяўчынкі. Лера, Ігар, Андрэй, Алеся, Соня гучалі імёны. А тым часам лысы адкаркоўваў бутэльку. Потым папрасіў сваіх сяброў адысці ў бок і паклікаў да сябе Таню. Ты ведаеш, куды трапіла? Інтрыгуючы пачаў Спэйс. Касмылёва паціснула плячыма, засмяялася. У бункер. Не толькі. Дык ведай, ты трапіла ў каманду або тусоўку рэдс. З англійскай пацукі. А для таго, каб стаць яе членам, патрэбна прыняць нашу прысягу. Спэйс трымаў у руцэ бутэльку. Ты павінна прычасціцца, даць клятву, што нікому ні гугу пра наш бункер і нашу тусоўку. Выпі вось гэтыя божыя кроплі. Лысы наліў гарэлкі ў чарку, артыстычна паднёс Тані. Таня ўзяла, паволі пацягнула, скрывілася. Не, яна ўжо каштавала гарэлку. У 4 класе. Дома. Калі мама адзначала чарговы свой дзень нараджэння. Кампанія дарослых пасля добрага застолля павесялела і пайшла танцаваць у суседні пакой. Таня, з цікаўнасці, мабыць, наліла з недапітай бутэлькі ў чарку і крыху адпіла. Першае, што адчула, незвычайную гаркоту ў роце і непрыемную пякоту ў жываце, а потым ужо лёгкае галавакружэнне. І як яны п'юць гэтую брыдоту, падумала. Гэтая думка раптам усплыла тут, на гарышчы. Але гарэлка ёй здавалася ўжо не такой, як тады, упершыню. За нашую будучую прынцэсу, выгукнуў Спэйс. За нашую будучыню Айран Мэйдэн, нехта з хлопцаў падтрымаў лысага. Пад гукі рок-музыкі выпілі яшчэ па адной чарцы. Усім стала весела. Спэйс памяняў касету, паставіў рок-гурт «Аксепт» і першым рынуўся ў танец. За ім астатнія. Рукі і ногі ў кожнага хадзілі ходырам. Галовы то закідваліся назад, то апускаліся ледзь не да падлогі. Нечакана Спэйс і Цім пачалі станавіцца на галаву, падымаючы высока ўгару ногі. «Брэйк! Усім ламаць брэйк!» – камандаваў лысы. Хлапчукі і дзяўчынкі пачалі пераймаць Спэйса і Ціма. Не ў кожнага атрымліваўся брэйк, так як у іх настаўнікаў. Але кожны стараўся. Адна Таня стаяла збоку, яна пакуль не асмельвалася. Брэйк не танцавала яшчэ ні разу. Касмылёва ўбачыў Спэйс лысы, падскочыў імгненна да яе, згроб у ахапак, прыціснуўся вуснамі да Танінай шчакі, спрабуючы пацалаваць. Таня неяк выкруцілася, з размаху пляснула нахабніку па твары. «Вой!» – завыў лысы. Удар па шчацэ быў такі, што яго пачулі астатнія. Перасталі дрыгацца. «Ух ты! Ну, пацаны, будзе гэта наша прынцэса! Жалезная дзева, Айран Мэйдэн, дапраўды расце! Давай і назавём яе Айран Мэйдэн!» «Айран Мэйдэн!» – нехта паўтарыў. «Айран Мэйдэн!» – хорам загучалі галасы. Спэйс лысы ачомаўся, падышоў да Тані, узяў за падбародак. «Запомні, кіска, на першы раз дарую. Глядзі, не паўтарай.
Мы, хлопцы, ганарыстыя. Ідзём, падрыгаемся, узяў Таню за руку. Весяліліся яшчэ з гадзіну, потым па адным пачалі разыходзіцца. Калі выйшлі на вуліцу, ужо добра сцямнела. Таня вярнулася дадому, бацькоў яшчэ не было з работы. Каб яны не заўважылі, што іх дачка выпіла, Таня хуценька распранулася і бухнулася у пасцель. Глава 8. Міхал Георгіевіч Касмылёў, прараб, працаваў на будаўніцтве ведамаснай гасцініцы «Алмаз». З гэтай гасцініцай здарылася цэлая гісторыя. Справа ў тым, што гасцініцу задумалі будаваць у прыгожым месцы мікрараёна, а дакладней на ўскраіне горада, дзе была зона адпачынку. Штучнае возера, на месцы якога яшчэ нядаўна ляжала балота і стаяла вёсачка-гатка. Сасновы лес, перад якім па сутнасці сканчаўся горад. Паміж возерам і лесам размясціўся спартыўны комплекс «Алімпійскі рэзерв». Атлетычная зала, залы барацьбы, гімнастыкі, тэнісу, водны басейн. Побач з комплексам футбольнае поле. Гасцініцу вырашылі будаваць на ўскрайку лесу, на ўзгорку, з якога зімой дзеці і дарослыя каталіся на лыжах. Бульдозеры, якія пачалі капаць катлаван пад фундамент, захапілі ладны кавалак лесу. Ляжалі дагары каранямі вывернутыя маладзенькія сосны, кусты ядлоўцу. Жыхары мікрараёна пачалі пісаць скаргі ў рэдакцыі. З'явіўся востры матэрыял у адной з мясцовых газет, у якім крытыкаваўся выбар месца пад будаўніцтва гасцініцы. Прыйшоў ліст і на тэлебачанне. Аднойчы галоўны рэдактар рэдакцыі «Народнай гаспадаркі», у якой па-ранейшаму працавала мама Веранікі Рагозінай, выклікаў Веру Іванаўну і сказаў: «Трэба адрэагаваць на адзін ліст. З'ездзіце з рэжысёрам Краўцовым, я з ім ужо гаварыў, і здымачнай групай на будаўніцтва гасцініцы «Алмаз». Спрэчкі пра яе ў горадзе. Трэба і нам даць сюжэт». Пад'ехалі на рафіку з боку возера. Выйшлі з аўтобуса рэжысёр Іван Краўцоў, аператар з ручной пераноснай тэлекамерай, гукарэжысёр і яна, Вера Іванаўна. Навокал была раскапана зямля, валялася цэгла, бітая і цэлая, іншыя будаўнічыя матэрыялы. Краўцоў і Вера Іванаўна спыталі ў аднаго з рабочых, як завуць начальніка будоўлі і як можна яго пабачыць. Начальніка няма, а прараб Міхаіл Георгіевіч Касмылёў вон стаіць каля пад'ёмнага крана. Касмылёў? Ці не бацька Тані Касмылёвай, аднакласніцы Веранікі, падумалася Веры Іванаўне. Так, гэта і ёсць ён. Калі падышлі бліжэй, пазнала Вера Іванаўна. Рослы, мажны, з шырокім агрубелым тварам. Аднойчы, мусіць толькі раз, давялося быць з ім на бацькоўскім сходзе. Даўнавата, праўда, гэта было, не памятае, у якім класе. Тады Касмылёў бурна рэагаваў на заўвагі класнай наконт Тані. Вера Іванаўна, адзінокая маці, не прапускала ніводнага бацькоўскага сходу ў школе. Хіба тады адсутнічала, калі была ў камандзіроўцы. А вось тыя бацькі, якім проста неабходна было наведваць сходы, часцей за ўсё не хадзілі на іх. У іх ліку былі і Касмылёвы. Здымачная група павіталася з прарабам. Ён таксама даў добры дзень. Нейкую хвіліну разглядаў усіх, зразумеў адкуль і расплыўся ў падробнай усмешцы. Гара з гарою не сходзяцца, а людзі вось. Я вас пазнаў, як і вы мяне, мабыць, звярнуўся ён да Веры Іванаўны. Так, Танька, Вераніка, аднакласніцы. Бацькоўскі сход, прыгадваеце? Вашая Вераніка малайчына. Кажуць, выдатніца, ліслівіў Міхал Георгіевіч. Потым спахмурнеў. А наша Танька падводзіць нас. Як не змагаемся, адзін вынік.
Як вучыцца, так і паводзіць сябе. Дрэнна. Можа, вы па сакрэце дасцё рэцэпт выхавання Веранікі? Ён зноў усміхнуўся, вясёлы настрой яго быў ненатуральны, відаць, выкліканы лёгкім хмелем. Гэта пацвярджалі ледзь улоўны пах спіртнога і расчырванелыя шчокі прараба. Рэжысёр, аператар і гукарэжысёр, зразумеўшы, што сустрэліся два знаёмыя чалавекі, каб не перашкаджаць ім, адышлі ўбок, падаліся бліжэй да будоўлі. Які рэцэпт? Вераніка ў мяне такая з малых гадоў. Каб неяк разгутарыцца і падысці да галоўнага, прамовіла Вера Іванаўна. Выхаванне вялікая сіла. А калі нам выхоўваць Таню? Жонка з магазіна прыходзіць позна, бывае, што і аб 11 вечара. Самі ведаеце, якія цяпер пакупнікі. Душу ад'ядуць. А ў яе ж яшчэ гэтае моднае ўсё. Нібы намякаў на нешта Міхал Георгіевіч. Я таксама закапаўся з гэтай будоўляю. Да цямна сядзіш тут. Загадана за нейкіх паўгода пабудаваць гасцініцу. Вось і выжыльваемся, жаліўся Касмылёў. А тут яшчэ скаргі пішуць, карэспандэнты прыязджаюць. Павысіў голас. Вось-вось, нібы чакала гэтага моманту Вера Івановна і тут жа падхапіла. Я таксама па скарзе жыхароў мікрараёна прыехала. Палезла ў сумку па ліст, дастала яго. Якая ваша думка, як выканаўцы наконт будаўніцтва гасцініцы ў гэтай мясціне? І чаго яны скардзяцца? Тым жа павышаным тонам працягваў Касмылёў. Гасцініца толькі ўпрыгожыць гэты ўскраек лесу і адначасова мікрараён. Наадварот, Міхал Георгіевіч, знішчыць прыроду. Вы паглядзіце, які тут лес. Ён не для часовых жыхароў гасцініцы. Вы ж ведаеце, што такое жыць часова. Трава не расці. Будуць паганіць гэтую лясную прыгажосць. Хіба не зразумела? Пра гэта якраз і пішуць на тэлебачанні жыхары мікрараёна. Вера Івановна разгарнула ліст, паказала пальцам падкрэсленыя чырвоным алоўкам словы. Але ж складзены каштарыс на будаўніцтва гасцініцы. А гэта немалыя грошыкі, хітрыў Касмылёў. Потым, хвіліну памаўчаўшы, пайшоў у наступ. Я вам скажу так. Не рабіце вы многа шуму з нічога, як сказаў адзін класік. Бо ўсё адно будзе па-нашаму. Хоць я разумею, што такое сёння тэлебачанне. Гэта нават не прэса. Глядзяць цяпер тэлевізар усе, і жук, і жаба. Паспрабаваў перайсці на гумар. А пасля раптам нагнуўся, шапнуў на вуха Веры Іванаўне. Можа, каляровая абліцовачная плітка патрэбна? У ванную, прыбіральню, напрыклад. Магу дружыць за бясцэнак. Вы што, Міхал Георгіевіч, гаворыце? Сур'ёзна сказала Вера Івановна. Вы ж тут адказны работнік, пастаўлены сачыць за парадкам. Гэтыя словы Веры Івановны падзейнічалі на Міхала Георгіевіча, нібы халодны душ. Ён скрыгатнуў зубамі. Відаць, па натуры ён быў яшчэ і злосны, помслівы чалавек. Крута павярнуўся і пакрочыў у бок будоўлі. На хаду кіўнуў Веры Іванаўне. А я пра вас думаў лепш. Сказаў, канешне ж, у сваім разуменні лепш. Ад інтэрв'ю прараб адмовіўся. Яго далі два рабочыя. Праз некаторы час перадача пра будаўніцтва гасцініцы «Алмаз», якую вяла сама Вера Івановна, выйшла ў эфір. Яе глядзелі шмат людзей. Казалі, што пасля гэтай перадачы, у якой было інтэрв'ю з кіраўніцтвам завода, які распараджаўся будаўніцтвам гасцініцы, прыпынілі ўзвядзенне паверхаў. А Міхалам Георгіевічам Касмылёвым занялося следства. З размовай, якую вёў следчы. Канстанцін Сергеевіч, ці ведалі вы, што ваш сын сябраваў з Веранікай Рагозінай? Ці ведаў? Часам чуў, як яны стэлефаноўваліся. Ён і з Таняй Касмылёвай гэтак жа сябраваў. Былі разам у піянерскім лагеры. Хлопец ён у мяне быў кампанейскі. Я нічога страшнага тады не бачыў.
Не бачылі і не заўважалі. Не, а што я мог заўважыць? Дзеці як дзеці, і мы некалі такімі былі, сябравалі адзін з адным. Я ведаю, Константин Сергеевич, што вы хадзілі ў паход з начлегам з шасцікласнікамі. Так, хадзіў. Было гэта ў канцы мая. Нічога ў вас там асаблівага не адбылося? Здаецца, не. Калі не лічыць аднаго выпадку. Паслухайце, што запісала ў сваім дзённіку Таня Касмылёва. Паход на раку Наймён мяне пераканаў, што маім ворагам нумар 1 з'яўляецца Рагозіна. Я з задавальненнем нацкавала б на яе тык наркаманаў, на якіх натрапілі, калі хадзілі па ландышы. Глава 9. Ідэю адзначыць заканчэнне 6 класа паходам з начлегам на возера ці раку падала Вераніка Рагозіна. Яе падтрымаў увесь клас. А хто не падтрымаў бы гэтую выдатную задуму старасты класа? Хадзілі ж у час зімовых вакацый у лыжны паход у лес, і ўсе былі задаволены. Уражанняў было на цэлую чвэрць. Антаніна Фёдоровна таксама згадзілася, толькі на бацькоўскім сходзе папрасіла, каб хто-небудзь з дарослых дапамог ёй. Пасля некаторай замінкі кожны з бацькоў знаходзіў прычыну, чаму не зможа. Згоду даў Константин Сергеевич Цеханович. Ён сказаў, што якраз будзе ў адпачынку і праблем з часам для яго няма. Паедзе з класам. Толькі якое возера ці раку выберам, задумалася Антаніна Фёдоровна. Давайте поедем на раку Наймён. Ад горада кіламетраў 60. Ходзіць электрычка. Наш завод часта выязджае туды, пераконваў усіх Константин Сергеевич. Былі і іншыя прапановы. Паехаць на возера Чаран, дзе была турбаза Бусліны востраў, на раку Каменку. Спыніліся на прапанове Константина Сергеевича. Па-першае, едзе сам Цеханович, які ведае тыя мясціны. Па-другое, ён у правкоме завода і зможа ўзяць палаткі. Константин Сергеевич сапраўды схітрыўся выбіць ажно 7 чатырохмесных палатак. Свае палаткі мелі дома Аляксей Булат і Максім Лобан. Яны і ўзялі іх з сабой. Канец мая выдаўся на дзіва. Сонца свяціла нібы ў ліпені. Цвілі буйным кветам яблыні, на лугах і палях гарэлі разнакаляровымі агеньчыкамі кветкі, а ў дубровах з'яўляліся белыя звалуночкі ландышаў. На раку Наймён дабраліся за гадзіны паўтары. Гадзіну на электрычцы і паўгадзіны пешшу да Арэхавай гары. Гэта была адна з найпрыгажэйшых мясцін Наймёна. Злева быццам вышыты абрус, луг, як скінуць вокам. Пойма ракі, нібыта зялёныя кругі, стаялі дубровы. А ў іх процьма ландышаў. Справа сасновы бор, які на адхоністым беразе пераходзіў у арэшнік. За ім жоўты пясочак, якому роўня былі хіба што балгарскія златы пясцы альбо пляжы Еўпаторыі. «А ну, хлопчыкі, паставім палаткі», – падаў голас Константин Сергеевич, узяўшы ў рукі сякеру. «А дзяўчынкі гатаваць абед», – падтрымала ініцыятыву Цехановича Антаніна Фёдоровна. Падышла да купкі вучаніц, якія пра нешта размаўлялі. Прайшло няшмат часу, як роўненька ў 3 шэрагі стаялі палаткі пад выноснымі соснамі Арэхавай гары. Пад кіраўніцтвам Константина Сергеевича хлапчыкі рабілі ўсё. Забівалі калкі, за якія потым прывязвалі палаткі, насілі галлё на вогнішча. Дзяўчынкі абіралі бульбу, наразалі хлеб, даставалі з рэчмяшкоў прыпасы. Хутка зашугала вогнішча, над якім павесілі кацялкі для варыва. Пакуль гатаваўся абед, многія хлапчыкі і дзяўчынкі пайшлі на рэчку купацца і вудзіць рыбу. Вуды захапілі з сабой. Калі накупаліся ў волю, выйшлі на бераг.
Антаніна Фёдоровна гукнула ўсіх абедаць. Елі згатаваны ўласнымі рукамі абед так, што не адцягнуць за вушы. Пасля абеду загаралі на пясчанай выспе, купаліся, вудзілі рыбу. Таня Касмылёва, Максім Лобан і Вадзім Цыхановіч неўпрыкмет вырашылі збегаць у бліжэйшую дуброву нарваць ландышаў. Пра іх у электрычцы расказваў Канстанцін Сяргеевіч. Да гаю было хвілін 20 хады. І, канешне, Антаніна Фёдоровна не пусціла б, калі б у яе спыталі дазволу. Таму тройца вырашыла сігануць цішком, пакуль кожны заняты сваім. Вераніка з класнай праглядалі праграму вячэрняга канцэрта, яны за яго адказвалі. Канстанцін Сяргеевіч сек для смажання шашлыкоў на вячэру карчы, тоўстыя, смаловыя. Спачатку уцекачы беглі па беразе рэчкі, іх захіналі кусты алешніку, лазы. Потым збочылі на луг і, прыгінаючыся, адзей паўзком дабраліся па высокай траве да дубовага гаю. З краю дубровы ландышаў не было відаць, вырашылі заглыбіцца. Пераскочылі цераз кусты, абмінулі некалькі тонкіх невысокіх дубоў і выйшлі на сцяжынку, якая вяла ў глыбокі роў, парослых мызамі і дрэвам. Туды і накіраваліся ўцекачы. Там, думалі яны, ландышаў белая зямля. І сапраўды, па дарозе пачалі трапляцца то адзін, то другі кусцік з белымі званочкамі. Першы дабег да рова Вадзім і спыніўся як укопаны. За ім набліжаліся Максім і Таня. Вадзім пачаў махаць нібы веерам рукой, маўляў, цішэй. Калі падышлі ўсе, то ўбачылі, як на адхоне рова сярод белых ландышаў спалі двое хлопцаў і дзве дзяўчыны, расхрыстаныя, усе ў джынсавых пацёртых штанах, месцамі зялёных ад травы. Побач валяліся спальныя і рэчмяшкі, і, што ўсіх вельмі здзівіла, 2 шпрыцы, самыя сапраўдныя медыцынскія шпрыцы, якія, відаць, былі пустыя. Значыць, асяніла тройцу, яны не проста спяць, а спяць пасля добрай дозы наркотыку. Гэта наркаманы, наркаманы! Во знайшлі месціка, гады. Сярод такой прыгажосці, сярод беласнежных ландышаў. Здаецца, усё крычала ўнутры Максіма. Расхваляваўся і Вадзім. Гэтае відовішча так падзейнічала на хлопцаў, што яны быццам застылі на месцы. Знямелі, не маглі рухацца, і толькі калі Таня ціхенька шапнула «хутчэй назад», яны нібы марыянеткі павольна павярнуліся і пабеглі за Касмылёвай. Дабеглі да рэчкі, спыніліся. Хлопцы ўсё ж такі спалохаліся. Не дзіва, упершыню убачыць наркаманаў. А Таня не спужалася. Яна адчула таксічную эйфарыю ў бункеры, наслухалася ад Спейса і Ціма пра наркаманскія штучкі і таму спакойна гаварыла, ледзь не загадвала хлапчукам. Нікому ні слова пра тое, што бачылі. Дамовіліся? А чаму такі сакрэт? Не разумеў Максім. Нельга, каб усе ведалі пра такое. Яны не любяць лішніх вачэй, могуць адпомсціць. Дык мы ўцяклі ад усіх, прамовіў Вадзім. Прыйдзем, скажам, калі што, шукалі выдуму, дзе водзіцца стронга. Мы ж думалі палавіць яе. Іх адсутнасць заўважыў Канстанцін Сяргеевіч. Ён хацеў, каб Вадзім дапамог яму замарынаваць шашлыкі на вячэру. На дачы Вадзім заўсёды рабіў шашлыкі разам з бацькам. Ад самага пачатку да канца, калі прамарынаваныя ў воцаце з цыбуляй, чаплялі іх на шампуры і круцілі над агнём, аж пакуль тыя не ружавелі і не давалі такі пах, што аж цяклі слінкі. Канстанцін Сяргеевіч гукнуў Вадзіма. Думаў, што ён купаецца ці загарае, але адказу не пачуў. Тады ён спусціўся да рэчкі, дзе плюхаліся хлапчукі і дзяўчынкі, спытаў, хто бачыў Вадзіма. Нехта паказаў у бок ракі, маўляў, пайшоў па беразе з Максімам Лобанам і Таняй Касмылёвай. Калі тройца вярнулася, Канстанцін Сяргеевіч і Антаніна Фёдоровна ўчынілі допыт, але самавольнікі адгаварыліся,
прыдуманай Вадзімам версіяй. Вінавата Стронга, пра якую наслухаліся за час дарогі ад бацькі. А яе Стронгу не так лёгка злавіць. Мала ведаць, што яна водзіцца ў наймёне. Трэба ведаць мясціны, дзе яна ходзіць. А пра такія мясціны, маляўніча апісваючы, і расказваў Ціхановіч старэйшы. Вечарам, пасля невялікага канцэрту, у якім удзельнічалі пераважна дзяўчынкі, Вераніка сыграла адну са сцэн з тэлеспектакля «Пунцовыя ветразі», смажылі шашлыкі і гулялі пад магнітафону лішняга. Час пераваліў за поўнач, а гульня не канчалася. Некалькі разоў папярэдзіла, што позна, Антаніна Фёдоравна, сказаў Канстанцін Сяргеевіч, але дружныя галасы яшчэ хвілінку і мы скончым, расчулілі кіраўнікоў паходу. І тут здарылася нечаканае. Каля вогнішча на калодцы стаяў касетны магнітафон, якім кіраваў аператар. Ён то ўключаў, то выключаў музыку, пад якую танцавалі па парах хлапчукі і дзяўчынкі. Сярод іх быў адзін лішні. Яго роля была незайздросная – танцаваць з палкай. Але ён мог, калі аператар імгненна выключаў магнітафон, адбіць сабе пару. І тады ўжо той, хто заставаўся без пары, ішоў да палкі, свайго новага партнёра. Лічылася, што хто больш за ўсіх танцаваў з палкай, той няўдачнік, і з яго можна пасмяяцца. Гэтым няўдачнікам чамусьці сёння аказалася Касмылёва, што на яе было не падобна. А ўсё таму, што Таня паставіла сабе за мэту больш за ўсіх патанцаваць з Вадзімам. Аднак гэта ёй не ўдавалася, і Таня злавала. Вадзім хуценька падбягаў да Веранікі, як і Вераніка да яго. А Таня аказвалася лішняй, бо ад астатніх хлапчукоў яна адварочвалася. Пасля чаго тыя расхоплівалі іншых дзяўчынак, незважаючы на Касмылёву. Таня, убачыўшы, што Вераніка і Вадзім зноў разам, са злосцю падбегла да магнітафона і штурхнула яго ў вогнішча. Аператар, а ім быў Сяргей Міхаевіч, гэта быў ягоны магнітафон, не зразумеў, што адбылося, і ён стаяў як паралізаваны. Калі Сяргей дастаў магнітафон з агню, ён быў абвуглены і, вядома ж, маўчаў, хоць хлопец спрабаваў круціць за ўсе ручкі. Хлапчукі і дзяўчынкі раптам спыніліся, прыціхлі. Антаніна Фёдоравна і Канстанцін Сяргеевіч, якія сядзелі з другога боку вогнішча, усхапіліся. І ў гэтую хвіліну пачуўся Танін голас. «Няўдачнік я! Няўдачнік, так? Вось вам! Не тая я, што вы думалі. А заўтра яшчэ нацкую на вас наркаманаў». «Што здарылася? Якіх наркаманаў?» Са здзіўленнем і хваляваннем спытала Антаніна Фёдоравна, якая ўжо стаяла па гэты бок вогнішча. Канстанцін Сяргеевіч падбег да Міхаевіча, разглядаў сапсаваны магнітафон. «Што здарылася?» – паўтарыла настаўніца. Усе маўчалі. І тады выйшлі Вадзім Ціхановіч і Максім Лобан. «Так, учора мы бачылі наркаманаў», – пачаў Вадзім. «Мы хадзілі ў Дуброву па ландышы і там натрапілі на іх. І Стронга тут ні пры чым. Таня папярэдзіла нас, каб мы пра ўсё гэта маўчалі, каб вы не ведалі, бо яны, наркаманы, маўляў, могуць цікаўным адпомсціць. А сёння ты, Таня, сама, як тыя наркаманы. Ты сапсавала нам вечар, паход. Адкупіш магнітафон Сяргею, нідзе не дзенешся», – скончыў Максім. Антаніна Фёдоравна толькі цяпер зразумела, ў чым справа. Як жа так магло здарыцца? Толькі на хвіліну папусціся, дазволь крыху лішняе, дай слабіну, з Канстанціном Сяргеевічам яны загутарыліся, і вось табе вынік. Што ж гэта за народ, сучасныя дзеці? І што яшчэ за наркаманы? Адкуль яны тут, сярод гэтай вабнай прыгажосці, дзівоснай прыроды? «Хуценька, па сваіх палатках», – падала зычны голас Антаніна Фёдоравна. «А з Касмылёвай разбярэмся заўтра». Ідучы да палатак, Антаніна Фёдоравна і Канстанцін Сяргеевіч абмяркоўвалі гэты інцыдэнт. Канстанцін Сяргеевіч хутка і зусім
перайшоў на інтрыгуючую тэму наркаманаў. Сказаў, што абавязкова трэба заўтра пацікавіцца гэтай Дубровай і, калі што, заявіць у міліцыю. Так назаўтра і зрабілі. Канстанцін Сергеевич з сынам, Максімам Лобанам і яшчэ некалькімі хлапчукамі пайшлі ў Дубовы гай. Але там нікога не ўбачылі. Толькі на месцы, дзе ляжалі наркаманы, былі змятая трава, ландышы і валяліся абрыўкі паперы. Таня Касмылёва папрасіла прабачэння ва ўсіх за ўчарашні выбрык, паабяцала Сергею Міхаевічу адкупіць магнітафон. Якое яшчэ пакаранне Тані можна было прыдумаць, калі навучальны год скончыўся і наперадзе былі летнія вакацыі? З допыту ў следчага. Таня, ты ў сваім дзённіку запісала: «Вадзім будзе мой. Хай Рагозіна ваюе на агульным школьным фронце. Чула, што змагаецца яна за маму Тоню? Там праблемы вечныя, нас не хвалююць. Асабістае шчасце даражэйшае. Неабходна падключыць Ціма і Спейса». У якім гэта класе было? Даты ты не паставіла на гэты раз. У якім? Здаецца, пасля 6. Так, пасля 6, перад тым, як Вадзім пайшоў ад нас у 7 С. Тое лета мы з Вадзімам цудоўна прабавілі ў піянер-лагеры. Працяг будзе. Да сустрэчы!